У всех областных центрах активистам адмовілі ў правядзенні маршаў недармаедаў. Арганізатары шэсцяў кажуць аб гатовасці выйсці на вуліцы ў любым выпадку. Ці далучацца да іх тыя беларусы, што раней у апазіцыйных акцыях ніколі не ўдзельнічалі. Ольга Старасціна. Плаціце падатак і не пратэстуйце. Дазволу на правядзенне маршаў недармаедаў улады не даюць. Потому что мы как рабы у него. Даже рабы и то имеют свое слово. Их поощряют, а мы как скот у него, у этого Лукашенко. Ужас. Нарушение всех прав просто отвратительно. Мы самые обычные люди. Нам нужно совсем немножко для жизни. А у нас забирают все. Нягледзячы на шматлікія заяўкі, перадусім ад актывістаў аб'яднанай грамадзянскай партыі, акцыі супраць дэкрэту аб дармаедстве не дазволены ні ў адным абласным цэнтры. Прычыны адмовы ў гарвыканкамах найчасцей называліся дзве. Актывісты не падалі дамову з камунальнікамі, праваахоўнікамі і медыкамі, якія, дарэчы, падпісваюць умовы толькі тады, калі ўжо ёсць дазвол ад уладаў. А таксама месцы для акцыяў, на думку ўладу, актывісты выбіралі не тыя, на цэнтральных вуліцах. Мы подавали заявку по пешеходной улице. Никакого порядка мы там не нарушали. Это пешеходная улица. Но нам не разрешили. Дасведчаныя сталічныя палітыкі з беларускага нацыянальнага кангрэсу пастанавілі ўвогуле не прасіць ва ўладаў згоду на дазволеныя канстытуцыяй краіны сходы, а проста паінфармавалі гарвыканкам пра дзень і месца правядзення марша ў сталіцы. Але чамусьці дасюль не паінфармавалі запрошаных на пятнічны марш незадаволеных беларусаў пра сцэнар і канчатковую мэту акцыі. Завтра старшыні камісіі Беларускага нацыянальнага кангрэса прымуць рашэнне, ці калі мы агалосім, дамо інфармацыю пра сам сцэнар марша. Але ў любым выпадку мы гэты сцэнар, мы пра яго спытаемся ў тых людзей, пра дазвол, якія прыйдуць на марш. Але, безумоўна, он ёсць. Марш будем ісці. Але ці гатовыя людзі ісці за апозіцыйнымі лідарамі? В Минске, помните, акции такие, протесты были? Ну вот, там много синяков было, много крови, это ничего не дало. И сейчас то же самое. И сейчас то же самое будет. Людям будут неприятности, злость в государстве. Это, я считаю, в нашей стране протесты вообще противопоказаны. Небеспечно, будут штрафовать. Будут, худшее за все, забирать на сутки. Большинство боится, но надо как-то уже выходить. Или, может быть, не боятся, а может быть, просто не верят в то, что что-то, может быть, изменится. Все пойдем, да. А чему? Потому что не согласны. Пайсці на недазволеную уладамі нядзельную акцию збираются региональные активисты. Покажем власти, сколько людей недовольны этим так называемым декретом. Вот. Чтобы власть видела, что нас не 10 отмороженных каких-то там, не 20. Ну а сколько будет, столько будет. На колькасць удзельнікаў рэгіянальных пратэстаў без сумневу паўплывае тое, як пройдзе пратэст у сталіцы. Чый сцэнар будзе рэалізаваны уладаў ці апазіцыі, пабачым ужо ў гэтую пятніцу. Ольга Старасціна, Белсат.